Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. Я Олеся Ушакова. У ефірі новини «Час місцевий» сьогодні у випуску. Прафсаюзы Мінщини медикам з удзячнасцю. Падчас акцыі прафсаюзы перадалі прадуктовыя наборы і сродкі індывідуальнай абароны медыкам, якія працуюць у чырвонай зоне. Другая чвэрць у новай школе. У Маладзечні сёння ўрачыста адкрылі дзіцячы садок, пачатковую школу нумар 15. Рэйды ДАІ. У апошнія дні школьнага адпачынку інспектары накіравалі ўвагу на вадзіцеляў аўто, пасажыры якіх дзеці. Асцярожны аптымізм. У Беларусі паступова змяншаюцца тэмпы росту захваральнасці COVID-19. Пра гэта паведамляе прэс-служба Міністэрства аховы здароўя. Амаль ва ўсіх абласцях эпідсітуацыя дазваляе паэтапна выводзіць некаторыя аддзяленні з ковіднага рэжыму. Усе рэспубліканскія навукова-практычныя цэнтры і частка стацыянараў абласцей у поўным аб'ёме працягваюць аказваць планавую дапамогу. Медыкі нагадваюць, што дзейсным метадам папярэджання захворвання і яго цяжкай плыні з'яўляецца вакцынацыя. У Беларусі ўжо больш за 3 мільёны 22 тысячы чалавек атрымалі першую дозу вакцыны супраць COVID-19. З іх больш за 2 мільёны 330 тысяч прайшлі поўны курс вакцынацыі. У Мінскай вобласці колькасць прышчэпленых 2 дозамі вакцыны складае амаль 290 тысяч чалавек. На гэтым тыдні ў краіну паступіць чарговая партыя кітайскай вакцыны. У аўторак беларускі самалёт адпраўляецца ў Кітай, каб даставіць на радзіму 2 мільёны 600 тысяч доз прэпарата для вакцынацыі. Прафсаюзы Міншчыны медыкам з удзячнасцю. У сталічнай вобласці праходзіць шырокамаштабная акцыя, ініцыятарам якой з'яўляецца Мінскае абласное аб'яднанне прафсаюзаў. Сёння медыцынскія супрацоўнікі знаходзяцца на перадавой па пераадоленню сітуацыі з ковіднай інфекцыяй, прычым ужо працяглы час. І таму прафсаюзы з пачатку пандэміі пачалі аказваць аператыўную дапамогу калектывам медустаноў. У першую чаргу тым супрацоўнікам, хто працуе ў так званай чырвонай зоне. За каждым районом был закреплен отраслевой профсоюз. Что касается нашего Молодеченского региона, это Белорусский профсоюз работников промышленности Белпрофмаш. Скажем так, эта акция является еще одной возможностью сказать нашим медикам огромное спасибо за их труд. Всему медицинскому персоналу, который сегодня работает в красной зоне. Хочу пожелать им крепкого здоровья и каждому нашему жителю нашего района сказать, чтобы принимали все профилактические меры по ответственному подходу к своему здоровью. На днях Маладзеченскую центральную районную больницу наведаў старшыня абласной арганізацыі Мінскай і Мінскай вобласці прафсаюза Белпрафмаш Юрый Васянкоў. Медыкам перададзены прадуктовыя наборы з гарбатай, кавай і прысмакамі. Прадстаўнікі Маладзеченскага районнага аб'яднання прафсаюзаў у сваю чаргу закупілі для медыкаў маскі і дэзінфікуючыя сродкі. Мы работаем в реальном секторе экономики, но никогда не можем забывать, что профсоюз всегда был и силен, сила была в единстве и в солидарности. Поэтому мы сегодня здесь, чтобы сказать, что мы вместе. Больш інклюзіўных працоўных месцаў на прадпрыемствах плануюць стварыць у Беларусі. Новы закон о правах інвалідаў і іх сацыяльнай інтэграцыі ўжо падрыхтаваны. Яго разгледзяць у парламенце ў другім чытанні. Квоты на стварэнне працоўных месцаў для дадзенай катэгорыі павінны з'явіцца на прадпрыемствах, дзе працуюць звыш 100 чалавек. У дакуменце таксама перапісана новая норма па тэрмінах працоўнай адаптацыі людзей з інтэлектуальнымі парушэннямі. Раней тэрмін такой працоўнай адаптацыі быў год. Цяпер плануецца падоўжыць яго да 2 гадоў. Другая чвэрць у новай школе. У Маладзечні сёння ўрачыста адкрылі дзіцячы садок, пачатковую школу нумар 15. Установа адукацыі адпавядае самым сучасным патрабаванням як у плане бяспекі дзяцей, так і па тэхнічным абсталяванні. Тут будуць займацца больш за 300 малодшых школьнікаў і 150 выхаванцаў дзіцячага сада. Больш падрабязна наш карэспандэнт. Першыя дамы ва ўсходнім мікрараёне жыхары пачалі актыўна засяляць у год правядзення ў Маладзечні свята рэспубліканскіх дажынак. Зразумела, у хуткім часе ўзнікла пытанне аб будаўніцтве новых садзіка школы для дзяцей навасёлаў. Справа зрушылася з месца ў кастрычніку летась, і вось праз год урачыстае адкрыццё навучальнага комплекса. Сімвалічны ключ ад будынка і сертыфікат на набыццё інтэрактыўнай мэблі уручыў дырэктару школы старшыня мінскага аблвыканкама Александр Турчын. А перарэзаць чырвоную стужку вядучыя запрасілі многодетную сям'ю Миколая и Алены Толкач. Такую бы школу 10 лет назад старшая дочка бы ее посещала с удовольствием. Так получилось, что в первый класс у нас пошел средний сын. В следующем году ожидаем, что пойдет в сад младший.
Новую установу могуць наведваць без малога каля паўтысячы юных маладзечанцаў дашкольнага і малодшага школьнага ўзростаў. Педагагічны штат укамплектаваны. Усё абсталяванне закуплялася з улікам дасягненняў апошніх тэхнічных навінак. Зручная мэбля для заняткаў і адпачынку, а таксама развіцця творчых здольнасцяў дзяцей. Юныя выхаванцы дзіцячага сада пачатковай школы змогуць атрымаць веды ў класе бяспекі і цэнтры полікультурнай адукацыі, у лабараторыі адкрыццяў і арт-цэнтры. Для малышоў і вучняў адчынены дзверы актавага, спартыўна-гімнастычнага, музычнага залаў, басейна, працуюць сталовая і медыцынскі блок. Не забылі будаўнікі пра элементы безбар'ернага асяроддзя. Калі спатрэбіцца камусь з дзяцей дзейсная парада спецыялістаў, яны змогуць атрымаць яе ў пункце карэкцыйна-педагагічнай дапамогі ці ў кабінеце псіхолага. Проектная мощность нашей школы 471 ребенок, из них 150 дошкольников и 321 учащийся первой ступени общего среднего образования. На сегодняшний день у нас открыто 4 класса на параллели первых, вторых и третьих классов. И с 9 ноября у нас запускаются 3 группы общим количеством 60 человек. К концу ноября у нас дошкольные группы будут заполнены под 100%. Здесь у нас не только дети с восточного микрорайона, у нас есть запрос от родителей с разных микрорайонов. И на сегодняшний день мы можем их удовлетворить, потому что вакантные места у нас есть, поэтому приглашаем всех. Во вторые и третьи классы у нас они пока не заполнены под 100%, поэтому, пожалуйста, приходите, будем рады всем. Вучні малодшых класаў свой першы дзень другой чвэрці правялі ўжо ў новай школе. Да гэтага яны вучыліся ў іншых установах маладзечна. Зразумела, што ўражанне сёння ва ўсіх злішкам. З часам яно ўсё стане такім звыклым і знаёмым, а сёння радуюць дзяцей цікавыя гульнявыя зоны на калідорах і месцы для адпачынку, светлыя і прасторныя класы. Да і любімая настаўніца таксама побач. Ребятам привыкать друг к другу не нужно, потому что за первую четверть они уже подружились, познакомились, сформировался коллектив, хороший, такой дружный. То, что касается нового места, конечно, мы ждали перехода в эту школу, потому что хотелось чего-то нового, хотелось хороших уже рабочих мест, хорошего оборудования. И поэтому, конечно, нам здесь все нравится, учителю мне нравится. Ребята пришли первый день сегодня в школу, конечно, для них это пока непривычно, ново, но я думаю, что они быстро освоятся, потому что активные, веселые, жизнерадостные, и все будет хорошо. Тэрыторыя ля двухпавярховага будынка таксама абуладкавана. Спартыўна-гульнявыя пляцоўкі, школьны стадыён будуць адчынены ў вызначаны час і для ўсіх жыхароў мікрараёна. Адкрыццё садзіка школы стала сапраўды доўгачаканай і прыемнай падзеяй для маладзечна. На мой взгляд, именно вот для малышей, которые ходят в детский садик, начальные классы, для них очень важно, чтобы вот это учреждение, скажем, было в шаговой доступности от места их проживания. Новый микрорайон, я его помню, в 2012 году к Дожинкам, это первые дома были построены. Сегодня здесь, вот представитель исполкома мне говорит, проживает 4700 человек, 1000 с лишним детей. Поэтому, конечно, очень востребованное учреждение. Поэтому я думаю, что оно в ближайшее время будет заполнено, скажем так, в полном объеме. Материально-техническая база, наверное, вот с руководителем мы говорили, наверное, она, на мой взгляд, оптимальна вот к тем задачам, к тем современным требованиям, которые сегодня есть, скажем так, и у детей самих, и у родителей. Поэтому, на мой взгляд, все получилось неплохо. Построили очень быстро, построили за 1 год. Объект нужен для молодечна. Таксама кіраўнік сталічнай вобласці падкрэсліў, што ўвядзенне ў эксплуатацыю знакавых аб'ектаў як на Меншчыне, так і ў Маладзечанскім раёне гэта планамерная работа, мэта якой стварэнне сацыяльнай інфраструктуры на карысць людзей. Сегодня вот школа Молодечная, ближайшая неделя это ФОП в Старых Дорогах, это детский сад в Колодищах, начали строительство новых объектов. Поэтому планомерная работа, которая, на мой взгляд, она не должна останавливаться. Но, безусловно, правильно то, что говорит глава государства, это надо делать там, где это необходимо. Потому что это большие капиталовложения. Сегодня этот объект более 16 миллионов нам обошелся, поэтому деньги большие, поэтому их надо строить там, где на самом деле есть проблемы с детским садом, школой, поликлиникой или больницей. Молодечно продолжаются наши работы и в больнице, в поликлинике, библиотека, ЗАГС необходим молодечно, поэтому я думаю, что мы сегодня
После посещения и проедем и посмотрим, что делается и на этих объектах. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Рэйды ДАІ. У апошнія дні школьнага адпачынку асаблівая ўвага была накіравана на вадзіцеляў аўто, пасажыры якіх дзеці. На дарогі разам з інспектарамі ДАІ выехала і наша здымачная група. Канікулы перыяд актыўнай перавозкі дзяцей, упэўнены дзяржаўтаінспектары. Згодна ПДД, маленькія ўдзельнікі дарожнага руху падчас паездкі павінны знаходзіцца ў спецыяльных утрымліваючых прыстасаваннях, якія адпавядаюць вазе і росту дзіцяці. Праваахоўнікі спыняюць машыны, правяраюць аўтакрэслы і рамяні. Бяспека маленькіх пасажыраў на кантролі ДАІ. Ребенок до года должен переводиться в специальной автолюльке, которая закреплена будет к креслу. Да. Напомню, что если ребенок будет переводиться в этом автолюльке на переднем сиденье пассажирском, то необходимо отключать подушку безопасности фронтальную, дабы исключить удар подушкой безопасности в случае ДТП в автолюльку. Что касается детей от 5 до 12 лет, то должны быть специально движущие устройства, обеспечивающие безопасную перевозку детей, соответствующие росту и весу ребенка. Вот, также различные использоваться бустеры, подушки специальные. Что касаемо детей до 12 лет, чей рост выше, чем 150 сантиметров, можно не использовать данные устройства, но опять же необходимо обязательно пристегивать ребенка ремнем безопасности. Як адзначаюць супрацоўнікі ДАІ, колькасць неадказных вадзіцеляў паступова памяншаецца. І аўто, дзе дзеці сядзяць на каленях бацькоў альбо паміж сядзеннямі, апошнім часам сустракаюцца рэдка. Аднак машын, у якіх маюцца спецыяльныя крэслы, але яны не выкарыстоўваюцца, пакуль што шмат. Такая сітуацыя і ў салоне чорнай Тойоты, якую вартавыя дарог спынілі на вуліцы Францыска Скарыны. Ззаду двое дзяцей. Ёсць бустеры, але хлопчык з дзяўчынкай не прышпілены рамянямі бяспекі. На першы раз маму вадзіцеля прабачаюць, адбываецца профілактычная гутарка і выносіцца папярэджанне. За паўторнае парушэнне пагражае штраф у памеры до 4 базовых велічынь. Всегда ли вы пристегиваете своего сына? Конечно, мы в данный момент пристегнуты. Я сама не только мама, но я еще и воспитатель, поэтому и своих детей, и детей в саду мы всегда предупреждаем о всех правилах дорожного движения, что и пристегивать, если ребенок маленький, конечно, специальные кресла, специальные буферы, все это мы практикуем и всем объясняем, стараемся всегда соблюдать правила дорожного движения. Не сакрэт, што бестурботнасць вадзіцеляў можа каштаваць здароўя, а часам і жыцця маленькіх пасажыраў. Згодна лічбам статыстыкі, з пачатку 2021 года на тэрыторыі Малодзечынскага раёна адбылося 7 аварый, у якіх пацярпелі дзеці. 2 з іх здарыліся па віне саміх дзяцей. А таму супрацоўнікі ДАІ вядуць актыўную профілактычную дзейнасць. Также уделяем внимание пресечению и выявлению правонарушений стороны несовершеннолетних участников дорожного движения в части передвижения на велосипеде по проезжей части дороги без сопровождения взрослых, а также нарушение правил дорожного движения при переходе проезжей части, в том числе на запрещающий красный сигнал светофора. Сотрудники инспекции совместно с сотрудниками инспекции по делам несовершеннолетних, участковыми инспекторами милиции проводили выступления в учреждениях образования, где также напоминали правила безопасной перевозки, нахождения на проезжей части, вблизи железнодорожных путей, нахождение, скажем так, в средствах сети интернет, вот, где опять же напоминали правила безопасности. З пачаткам тыдня школьнікі вяртаюцца да заняткаў. Дарожны рух пачынаецца не з праезнай часткі, а з першых крокаў ад пад'езда дома, адзначаюць вартавыя дарог. Супрацоўнікі ДАІ рэкамендуюць нагадаць дзецям пра найбольш небяспечныя ўчасткі дарогі на шляху да школы. Напрыклад, нерэгулюемыя скрыжаванні, вузкія тратуары, пад'езд грузавога транспарту да магазина, прыпаркаванае аўто. Галоўнае правіла бяспекі – гэта ўвага і асцярожнасць. Алесь Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Юны геймер, 12-гадовы школьнік страціў 2 бацькоўскія зарплаты ў мабільнай гульні. У банк звярнуліся муж і жонка, у якіх знікла каля 1200 рублёў. Спецыяліст банка растлумачыў, што грошы з карт былі спісаны ў замежнай валюце на гульнявым сервісе, а аператыўнікі ўстанавілі, што выкрадальнікам значнай сумы стаў іх уласны сын. Яшчэ раней бацькі па просьбе сына паведамілі яму рэквізіты сваіх картаў, каб ён купіў гульнявую валюту на 5 умоўных адзінак. Але падчас гульні падлетак закупляў віртуальныя гульнявыя каштоўнасці і не лічыў, колькі грошай ім патрачана. Хлапец шчыра раскаяўся перад бацькамі і паабяцаў больш так не рабіць. Супрацоўнікі па справах непаўналетніх Малодзечынскага РАУС звяртаюцца да бацькоў з просьбай растлумачыць сваім дзецям, што на пакупкі падчас онлайн-гульняў трацяцца рэальныя грошы.
Бяспечная старость. Министерство по надзвычайных ситуациях Беларуси запускае под таким девизом новую информационную кампанию. Полова от агульной колькости загинувших на пожарах люди старейшие за 60 год. Причины пожаров у домах пенсионеров банальные: неосторожное обыходжанне з огнем, эксплуатация неисправных электроприборов ці печного отопления, покинутая без нагляду ежа на плите. Самостойно адрамонтовать печь, электропроводку ці установить пожарно-повящальник – усе гэты мерапрыемствы не под силу пожилым людям. Тому вартавальники з дапамогай буклету, социальной рекламы хочуць звярнуць увагу дарослых дзяцей і ўнукаў на умовы бяспечнага пражывання іх пажылых родзічаў. «Динамо» «Молодежна» ў пятніцу ў домашнім матчы абыграла мінскае юнацтва з лікам 6-5. Матч атрымаўся яркім, відовішчным і непрадказальным. «Дынамаўцы» адкрылі лік на 13-й хвіліне. Шайбу ў вароты суперніка закінуў Максим Слыш, і на перапынак наша каманда пайшла з лікам 1-0 на сваю карысць. У сярэдзіне другога перыяду маладзечынцы рэалізавалі практычна ўсе свае моманты. Закінулі яшчэ 4 разы. Вызначыліся Дмітрий Клешчык, Эдуард Грынь і двойчы Ілля Крылович. Хакеісты юнацтва адказалі на гэта адзінай забітай шайбай. Здавалася, у дынамаўцаў перамога ў кішэні, аднак у трэцім перыядзе супернікі пачалі актыўна адыгрывацца. У астатнія 20 хвілін мінчане забілі 4 шайбы ў вароты «Дынамо» «Молодежна». Аднак кропку ў гэтай гульні паставіў нападаючы дынамаўцаў Максим Слыш. Яго дакладны удар прынёс безумоўную перамогу маладзечанцам. Да бліжэйшых матчаў крыху менш за 2 тыдні. 18 і 20 лістапада «Дынамо» «Молодежна» гуляе ў гасцях з салігорскім «Шахцёрам». Руды лес 2021. У ваколіцах Астраўца прайшлі спаборніцтвы па бездаражы. На старт заявіліся больш за 100 экіпажаў на пазадарожніках розных катэгорый, 56 на квадрацыклах і 48 на матацыклах эндура. Сярод удзельнікаў маладзечанцы аўтамабілісты спаборнічалі ў катэгорыях турызм, турызм про, ТР-1 і ТР-Анлім, што мае на ўвазе вельмі розную складанасць перашкод. Калі для турыстаў прадугледжаны перашкоды, якія можна пераадолець без дапамогі лябёдкі, то Анлім паедзе ў такія месцы, дзе вада будзе вышэй лініі капота. Маладзечанцаў падвяла тэхніка на Mitsubishi Pajero. Два нашы землякі Дмітрый Чупа і Віталій Самаль занялі 13-й радок турнірнай табліцы ў катэгорыі ТР-1, а экіпаж Барыса Рэмшы і Віталія Каспяровіча на аўтамабілі Сузукі Самурай занялі 5-е месца. У катэгорыі турызм маладзечанскія аматары паліхачаць па бездаражы. Вадзім Рудкоўскі, Андрэй Радзіванович і Надзея Жыганова прайшлі да фінішу 6-ми. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, ў сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласніках, Instagram і ў тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.